Вы з намі, а гэта значыць імкненне да ведаў ваша якасць. 5 аматараў роднай мовы, якія да таго ж цікавяцца гісторыяй і культурай сваёй краіны сёння ў нашай студыі. Але па чарзе ўзяць удзел у вялікай гульні давядзецца толькі 3 з іх. Хто гэта будзе, хутка стане вядома. Знаёмімся. Меня зовут Наум. Я капитан команды установы адукацыі Гомельскага дзяржаўнага педагагічнага колледжа імя Льва Семёновича Выгодскага. За мной сегодня гуляюць Яна, Надзея, Виктория, Ксения. На пытанні па мове, культуры і гісторыі Беларусі удзельнікі адказваюць у тэлеграм-канале Віктарыны. Першы, хто адказвае правільна, атрымлівае 10 балаў. 3 гульцоў з найбольшай колькасцю балаў возьмуць удзел у вялікай гульні. Лепшы з фіналістаў атрымае падарунак. Па-руску ласёнак, па-беларуску частка слова, якая стаіць перад коранем, гэта колькі складоў у слове дождж. У якім годзе адбылося ўз'яднанне заходняй Беларусі з БССР? Славянскія плямёны, якія займалі тэрыторыю Беларусі, гэта крывічы, дрыгавічы і у якім годзе БССР была перайменавана ў Рэспубліку Беларусь? Камізэлька – гэта інструмент ці адзенне? Палескую хроніку напісаў Мелеш. Імя пісьменніка назавіце. Як называецца нацыянальная кінастудыя нашай краіны? Тры ўдзельнікі з найбольшай колькасцю набраных балаў у залежнасці ад рэйтынгу выбіраюць тэму, чарговасць і рыхтуюцца да вялікай гульні. Меня зовут Наум. Я набрал большую колькость баллов. Я выбираю категорию мова, а буду гулять другим. Меня зовут Яна. Я набрала другую колькость баллов, выбираю категорию культура и буду гулять першей. Меня зовут Виктория. Мне засталась категория история. Я буду гулять третьей. Мы пазнаёміліся з фіналістамі. Першы з іх, а менавіта Яна, накіроўваецца на пляцоўку вялікай гульні. Ну а астатнія застаюцца за сталом, сачыць за гульнёй, правяраць свае веды і даваць карысныя парады, калі ў іх будзе патрэба, бо дапамога каманды – гэта дазволеная падказка для фіналіста. Яночка, прывітанне. Добрый день. Мне вельмі прыемна пазнаёміцца з табой. Катэгорыя культура, але раней, чым прагучыць першае пытанне, я хочу пацікавіцца. Адкуль ты родам? Я з Веткаўскага району, з вёскі Пыхань. Добра. І школа ёсць? Ёсць школа. І ты скончыла менавіта гэтую школу? Так. І пасля 9 класаў
трапіла у Педагагічны каледж. марыла стаць настаўніцай. Я марыла стаць настаўніцай з 8 класу. Цябе не палохае вось гэтая праца з вялікай колькасцю малых дзяцей. То ж трэба іх усіх навучыць. Уяўляеш, якая адказнасць? Ну, я люблю дзяцей і думаю, што я з гэтым спраўлюсь. Яначка, у будучай прафесійнай дзейнасці, а таксама ў сённяшняй гульні я жадаю табе толькі перамогі. Дзякую. 6 пытанняў наперадзе па культуры. І першае пытанне такое. Каго са знакамітых беларускіх аўтараў яго сучаснікі называлі беларускім паэтам з берагоў Волгі? І варыянты. Паўлюка Труса, Максіма Богдановича ці Владзіміра Дубоўку? Я думаю, што гэта адказ А, Паўлюк Трус. А чаму менавіта варыянт такі ты выбрала? Я на самай справе не ведаю, хто гэта. Тут трэба падумаць і проста паразважаць. Можа, хто з гэтых паэтаў шмат часу правёў не ў Беларусі? Зараз я думаю, што гэта Максім Богданович. Так, памяняла думку. А можа, падказку сяброў? Не, пакуль што это... Пакуль не. Першае пытанне. Давайте гэта будзе Максім Богданович. Дзякуй, Яна. Я прыняла адказ. Максім Богданович 12 гадоў пражыў у Ніжнім Новгарадзе, 8 у Яраслаўлі і толькі 6 на радзіме ў Беларусі. Сапраўды, менавіта Максіма Богдановича называлі яго сучаснікі беларускім паэтам з берагоў Волгі. Дзякуй, гэта правільны адказ і першая перамога. Паглядзі, калі ласка, на фотаздымак. У якой з беларускіх губерній набыў свой першы маёнтак знакаміты рускі мастак Ілья Рэпін? Магілёўская, Віцебская, Мінская. Некалі Ілья Рэпін марыў пра тое, каб у яго быў свой маёнтак. І ён яго набыў у Беларусі. У якой з губерній? Ну, я думаю, што гэта Віцебская. А чаму? Я не ведаю. Ну, першы раз ты мяняла думку сваю, а зараз? Зараз не. Не? Не будзеш? Віцебская. Віцебская. Ну, добра, давай глядзець. У вёсцы Здраўнёва у 1892 годзе у 16 кіламетрах ад Віцебска набыў сабе маёнтак Ілья Рэпін. Там былі напісаны знакамітыя яго карціны: «Восеньскі букет», «Дуэль», «Месячная ноч», «Беларус». Малайчына, Яна! Гэта правільны адказ. Цудоўна, цяпер ты ведаеш. Наступнае пытанне. Яночка, а вось твае бацькі, яны хто па прафесіі? Маці працуе ў Доме культуры, а бацька трактарыст. Цудоўна. А Яна будзе настаўніцай. Пытанне такое. Бацькі якога паэта па прафесіі былі настаўнікамі? Бацькі Якуба Коласа, Петруся Броўкі ці Аркадзя Куляшова? Аркадзь Куляшоў. Аркадзь Куляшоў. Я памятаю, што па беларускай літаратуры мы праходзілі Куляшоў. Я думаю, што гэта ён. Аркадзь Куляшоў. Бацька Якуба Коласа быў лесніком, а не настаўнікам. Петрусь Броўка нарадзіўся у сялянскай сям'і, а вось бацькі Аркадзя Куляшова былі вясковымі настаўнікамі. Дзякуй, Яна. Трэці адказ з дапамогай сэрца і інтуіцыі. Малайчына. Цуд. Яначка, чацвёртае пытанне, і ў цябе ёсць яшчэ падказка тваіх сяброў.
Давай паслухаем. Ой, бярозы ды сосны, партызанскія сёстры, ой, шумлівы ты лес малады. Як называецца музычны твор, што ўпершыню прагучаў у 1950 годзе і стаў адной з галоўных песень партызанскай тэматыкі ў пасляваеннай беларускай савецкай сацыялістычнай рэспубліцы. Гэта партызанская песня, лясная песня ці беларуская песня? Я думаю, што гэта не беларуская песня. Ось партызанская або лясная. Потому что там поется про сосны, про лес и про партызанаў. І вось лясная. Гэта адказ. Я яго прымаю. Гэтая песня шмат кім з людзей успрымалася як народная. Аднак у яе былі аўтары, і гэта Адам Русак, яго словы, і Уладзімір Алоўнікаў, яго музыка. А песня называлася «Лясная песня». Гэта правільны адказ. Яна, у чарговы раз ты выбрала правільны варыянт. Я віншую з гэтым. Ідзем далей? 5-е пытанне, і ёсць дапамога сяброў. Звярніце, калі ласка, увагу на фота. Да гэтага часу Фёдора Махнова лічаць самым высокім чалавекам на планеце. Яго рост складаў 2 метры 85 сантыметраў. А ураджэнцам якога павета быў беларускі Гулівер? Магілёўскага, Гродзенскага ці Віцебскага? Віцебскага павета. А чаму? Я думаю, або Магілёўскага, або Віцебскага, но больш да Віцебскага. Ці ў Магілёве, ці ў Віцебску. І выбіраем з Магілёва Віцебска. Віцебск. Віцебск. Ну, добра. Фёдор Махноў нарадзіўся 18 чэрвеня 1878 года у вёсцы Касцюкі Віцебскага павета. Гэта правільны адказ. Яначка, вы добрае дзяце. І вось у вас засталося адно пытанне, падчас якога можна скарыстаць дапамогу сяброў. Усяго одно пытанне, і яно паэтычнае. Як вы вершы любіце? Да. О, белыя яблыні, пялёсткаў шалёны хвалюючы пах, дзяўчаткі пужлівыя, хлопцы нязграбныя і хмель веснавы на гарачых губах. Хто з беларускіх аўтараў напісаў гэтыя радкі? Ніл Гілевіч, Пімен Панченка ці Максім Богданович? Каго з аўтараў ты б выбрала? Гілевіча або Панченка. Я хочу скарыстацца дапамогай сябраў. Ну, добра. У нас ёсць магчымасць звярнуцца да сяброў. Сябры мои, дапамажыце, хто напісаў гэты верш. Пелёсткаў і пшыны. Пару секунд. Кто? Панченка. Панченко. Б. Яначка, ці то твае сябры паслухалі цябе, калі ты ім дала накірунак Ніл Гілевіч ці Пімен Панченка, але яны таксама менавіта з гэтых імёнаў выбіралі і выбралі Пімена Панченку. Гэта іх адказ. А твой пакуль я не чула. Пімен Панченка. Не Ніл Гілевіч. Пімен Панченка. Ну, добра, я прымаю твой адказ. Верш «Белыя яблыні» быў напісаны ў 1958 годзе. Аўтар гэтага верша Пімен Панченка. Яночка, малайчына. 6 правільных адказаў. 60 балаў. Гэта добрая заяўка на перамогу. Але вельмі часта здараецца так, што 60 балаў недастаткова
для перамогі, таму што, магчыма, твае сябры набяруць болей. Калі ты згодна згуляць са мной яшчэ дадаткова, я папрашу даць адказ на адно пытанне. А пытанне гэта, па сутнасці, з катэгорыі гісторыя. Калі ты адкажаш на яго, то тыя балы, якія паставіш на кон, мы прыплюсуем да тваіх 60. Я не хочу. Яна, гэта тваё права. У любым выпадку я пляскаю табе, гэта табе апладысменты. Дзякуй вялікі, ты малайчына. Дякую вам. Навум, я рада вітаць вас на гэтай пляцоўцы. Я таксама. Вы нам колькі слоў скажыце пра сябе, адкуль вы? Я з аграгарадка Пыхань. Вельмі прыгожы аграгарадок. Гэта той аграгарадок, дзе нарадзілася Яна? Так, Вы з адной мясціны. так. Цудоўна, а як вырашылі ў адной установе вучыцца? Яна хацела настаўніка, і я хацеў. І вось так І атрымалася атрымалось, да. вучоба ў Гомельскім дзяржаўным педагагічным каледжы імя Выгодскага. Так. Зразумела. Навум, чым вы цікавіцеся па жыцці? Я люблю маляваць, іграць на гітары, слухаць музыку, делать яе. І рабіць яе? Вы ствараеце музыку? Так. У якім жанры? R&B. Вашы такія інтарэсы, гэта проста цуд. Навум, поспехаў. Дзякую. Першае пытанне. Які варыянт напісання слова правільны? І вось гэтае класічнае слово вінегрэт. Вінегрэт, вінігрэт ці венегрэт? Выбірайце, думайце. Гэта Б. Вінегрэт. Навум лічыць, што правільны варыянт размешчаны каля літары Б. Так. Вінігрэт. З 2 літарамі І. Так. Дзякуй за ваш адказ. Я яго прыняла. Ці яшчэ памяняеце? Не? Не. Ну, з 3 варыянтаў правільны толькі адзін. Вы гэта ведаеце. Так. Слова вінігрэт не адносіцца да правільна напісанага. Гэта памылачка. Навум. На жаль. На жаль. А вось пад літарай А вінегрэт. Правільнае напісанне. Запомніце, калі ласка, яго. А, дарэчы, вінегрэт любіце? Нет. Вось таму і не памятайце, як напісаць гэтае слово. Але цяпер дакладна у першым складзе І, у другім Е. Дзякуй. Наступнае пытанне. Які з прапанаваных назоўнікаў у родным склоне мае канчатак У? У нас агрэст, бокс і велакрос. Гэта Б. Боксу. Боксу. Так. Дакладна. А велакрос? Велокрос. О. Ну, калі так разважаць, то бокс, спорт, велакрос таксама спартыўны занятак. Тады велакрос з У, так? Ці не? Нет. Не. А можа, сябрам пытанне такое зададзім? Яны там усё ведаюць. Давайте. Давайце. Дорогие сябры, подскажите, якое слово з прапанаваных у родным склоне мае канчатак У? Агрэст, бокс ці велакрос? У родным склоне, да. Навум, нечаканы вынік, таму што яны, усе 4, даюць адказ агрэст. А вы ўвогуле гэтага слова не разглядалі. Вы глядзелі бокс, велакрос. І што мы будзем рабіць? Выберем варыянт А. Ага. Вы давяраеце дзяўчатам. Так. Агрэсту, на вашу думку. Менавіта так. Ну, добра, я прымаю адказ. Словы, якія абазначаюць спартыўныя тэрміны, у тым ліку і назвы відаў спорту, у родным склоне ўжываюцца з канчаткам А.
А. А вось агрэст гэта рэчыўны назоўнік, і ён пішацца з канчаткам У. Я вас віншую, вы правільна адказалі. Правільна сказаць агрэсту. Наступнае пытанне. Дадайце прапушчаны кампанент у фразеалагізме за дзедам, і потым трэба штосьці дадаць. Вось вам варыянты. За дзедам баба, за дзедам следам ці за дзедам шведам. Б. Другое. За дзедам следам. Так. Так а ў чым тут ён тады фразеалагізм за дзедам следам? Ну, за дзедам следам і ўсё. За дедом... Так. Вариант В за дедом шведом. І за дзедам баба. За дедом баба. Не ў рыфму, не вельмі да? гучыць. Не вельмі гучыць. Ну чаму? Баба ж заўсёды за дзедам. Ну так, яно... Гэта так жыццё. заўсёды. Навум вырашайце. В. В За дедом шведом. за дзедам шведам, гаворыць Так. Навум. І я прымаю яго адказ. А ці ёсць такі выраз? Вы не чулі ведаю. ніколі Не. і не ведаеце? А вось мовазнаўцы скажуць, што такі выраз існуе, і ён абазначае вельмі даўно, аж за дзедам шведам. Зразумелі? Так. Наступнае пытанне. Які з прапанаваных варыянтаў напісання вам падаецца правільным? 2 акна, 2 акны ці 2 вакны? Падказкі ўжо няма. Так. Вариант В. 2 вакны. 2 вакны Так. з прыстаўным В. Так. А згадайце хоць словы, якія от з прыстаўнымі. Водар. Воблака. Воблака, так. 3, 2, 1. Ваш адказ. В. 2 вакна. 2 Вакны. вакны. Так. Навум. І хоць мы спрабавалі з вами згадаць словы, літара В пішацца перад націсканымі О і У у беларускай мове. Перад А не пішацца вокны, але акно, правда? Таму той варыянт, які вы выбралі, ён неправільны. Правільны адказ 2 акны. Вось цяпер вы гэта самі прамовілі. Нічога страшнага, у наступны раз усё будзе цудоўна. Як мы назовем майстра па вырабе посуду з дрэва? Гэта гарбар, ганчар ці бондар? Бондар. А што робіць ганчар? Ганчар, ён робіць посуд з гліни. А, з гліны? Так. А гарбар? Не ведаю. Не ведаеце, з чым працуе гэты майстар? Можа, ён якраз з дрэва робіць посуд? Думаю, не. Ваш адказ. В. Бондар. Бондар гаворыць Навум. Дзякуй, я прыняла ваш адказ. З драўляных клёпак робіць посуд бондар. Вы правільна адказалі. Вось усе бочкі, дзежкі, цэбры, усё гэта бондар. А гарбар, дарэчы, якога вы згадалі, ён працуе са скурай. А ганчар посуд робіць з гліны. Тут усё правільна. І апошняе пытанне. Як сказаць і напісаць правільна, Навум? Праз 1,5 кіламетры, праз 1,5 кіламетра ці праз 1,5 кіламетраў? Праз 1,5 кілометри. Праз 1,5 кіламетры. Так. Варіант А. А праз 1,5 кіламетра не па-беларуску гучыць? Ні. Не, толькі так. А праз 1,5 кіламетраў увогуле прыгожа. Не? Ні. Толькі А і ўсё. Тільки А. Ну добра, настойваеце, значыць, я прымаю адказ.
Лічэбнік паўтара спалучаецца з назоўнікамі мужчынскага і ніякага роду. Форма паўтары з назоўнікамі жаночага роду. 1,5 кілометра. Вось бачыце, у чым памылачка. Навум, вы памыліліся. Так. Вы памыліліся, але цяпер вы ведаеце правільны адказ. Ён гучыць так: праз 1,5 кіламетра. Запомніце, у вас 30 балаў. 30. І можна дагнаць Яначку. Трэба дагнаць. Трэба дагнаць Яначку. А гэта можна зрабіць, дарэчы, калі вы паставіце на кон усе свае балы, Так. усе 30, і адкажаце на маё пытанне. Ці ўсё, ці нічога, давайте. Давайте. Пытанне такое. Ці верыце вы, што сталіцай Дня беларускага пісьменства 2024 года стане горад Ганцавічы Брэсцкай вобласці? Тут так ці Так. не? Так ці не? Веру. Так. Верыце? Верыце ці не? Не веру. Ужо не верыце. Ужо не. А тады верылі? Ужо не. Ужо не. Цяпер. 3, 2, 1, ваш адказ. Так ці не? Нет. Я прыняла адказ, і вы чуеце, што ён правільны. Малайчына, у Ганцавічах Дзень беларускага пісьменства ўжо праводзіўся ў 2011 годзе, а ў наступным 24-м на Брэшчыне, але ў Івацевічах. Малайчына, Навум, 60 балаў. Я вас віншую. Дякую. Вікторыя, я рада вітаць вас на вялікай пляцоўцы. Я таксама, Алена. Вы выбралі катэгорыю гісторыя. Гэта ваш любімы школьны прадмет? Не зусім. Так, вы ведаеце гісторыю, вывучаеце, аднак проста катэгорыя гісторыя дасталася. Засталася, так? да. Галоўнае, як паказвае наша гульня, адчуваць сваё сэрца і слухаць інтуіцыю, так? Вы, дарэчы, у школе колькі класаў скончылі? 9 класаў. 9 класаў. А якая гэта школа была? Гусявіцкая сярэдняя школа. Вы з Будакашлёўскага раёна. Вы з вёскі Гусявіца, Будакашалёўшчына, так? Да. А зараз вы студэнтка, навучэнка педагагічнага каледжа. А маці, дарэчы, у вас не настаўніца? Не настаўніца, но працуе ў школе. А кім? Сакратар. Сакратар. Цудоўна. Гісторыя. Першае пытанне. Гісторыя. Вызначце светскае імя вядомай беларускай асветніцы Еўфрасіні Полацкай. Гарыслава, Прадслава ці Анастасія? Вот я помню про Прадславу что-то было и про Анастасию. Я думаю, что это ответ Б. Прадслава. Адказ Б. Прадслава. Я прымаю ваш адказ. Светскае імя Еўфрасіні Полацкай сапраўды было не Гарыслава і не Анастасія. Гэта Прадслава. Гэта правільны адказ. Вікторыя, я вас віншую. Дякую. Наступнае пытанне, Віка. Як называўся старажытны гандлёвы шлях, які праходзіў па беларускіх землях у жалезным веку? Бурштынавы шлях, шоўкавы шлях ці шлях з варагаў у грэкі? Я думаю, что это адказ В. Шлях з варагаў у грэкі. Так. Бурштынавы шлях. Альбо шоўкавы. Падумайце. Ну, хай гэта будзе шлях з варагаў у грэкі. Думаеце, з варагаў у грэкі? Ну, или альбо бурштынавы шлях. Ну, я ж за вас адказ не выберу. Разумееце, толькі вы самі можаце гэта зрабіць. Таму, Віка, паслухайце вашу інтуіцыю і адказвайце.
Мой адказ А. Бурштынавы шлях. Вось так, нечакана. Я прымаю ваш адказ. Па гэтым шляху з Прыбалтыкі ў Малую Азію экспартаваўся бурштын. І ён называўся бурштынавы шлях. Вы правільна адказалі. Віка, ну вы ж ведаеце, што такое бурштын? Да, гэта янтарь. Добра. Наступнае пытанне. З якой з прапанаваных раслін жыхары Беларусі не былі знаёмыя да 17 стагоддзя? Яны не ведалі бульбу, бурак ці рэпу. Мне кажется, што гэта адказ В. Рэпа. Рэпу не ведалі раней. Ніколі не елі. Не парылі рэпу. Ну, альбо бульба. Ну, хай будзе адказ А. Бульба. А як гэта? Бульбашэй без бульбы? Не было бульбы? Ну, я не У ведаю. 17 стагоддзе. 17 стагоддзе. Не было бульбы? Можа, падказка сяброў? Віка. Не, падказку сяброў оставим. Ваш адказ. Б. Бурак. Бурак. Я прымаю ваш адказ. Невядомая беларусам культура, невядомая да 17 стагоддзя. Гэта бульба. Бульба. Правільны адказ бульба. Вікторыя, 6 пытанняў, 3 вы ўжо прачыталі і далі адказ. 4. Як называлася падпольная камсамольская арганізацыя, якая дзейнічала ў 1942-43 годах у пасёлку Обаль Віцебскай вобласці? Андруша, юныя мсціўцы ці камітэт садзейнічання Чырвонай арміі? Мне кажется, што гэта ответ В. Камітэт садзейнічання Чырвонай арміі. Прымаць адказ ці яшчэ падумаеце? Прымайце адказ. Добра. Камітэт садзейнічання Чырвонай арміі, так называлася падпольная група, падпольная арганізацыя горада Магілёва. Андруша. Падпольная камсамольская арганізацыя, якая 2 гады дзейнічала ў акупіраваным Мінску. А вось сярод обальскіх юных мсціўцаў была піянер-герой Зіна Партнова. Вот я ведаю такую. Вось вы ведаеце, яна была ў складзе арганізацыі «Юныя мсціўцы». І ён дзейнічаў у пасёлку Обаль Віцебскай вобласці. Вы неправільна адказалі. Аднак, цяпер вы ведаеце адказ, правільны адказ на гэтае пытанне. Наступнае пытанне. Абарона якога беларускага горада у гады Першай сусветнай вайны працягвалася 810 дзён? Гэта амаль 3 гады. Гродна, Смаргонь ці Баранавічы? Я хочу взяць дапамогу сяброў. Гэта якраз той момант, так? Да. Добра, Віка, я б таксама вам раіла гэта зрабіць. Сябры мае, памагіце мне, калі ласка, адказаць на пытанне, абарона якога беларускага горада у гады Першай сусветнай вайны працягвалася 810 дзён. 810 дзён. Вікторыя, які вынік? Вашы сябры гавораць, што гэта горад Смаргонь. 810 дзён абарона Смаргоні у гады Першай сусветнай вайны. Так кажуць вашы сябры. Я так же думаю. Вы згодны з імі і даяце адказ? Б. Смаргонь. Дзякуй, я прыняла ваш адказ. Сваёй упартай абаронай праславіўся беларускі горад
Дзякуй вялікі, дзякуй вам, дзякуй вашым сябрам. Гэта правільны адказ. Дарэчы, Смаргонь практычна цалкам была зруйнавана падчас Першай сусветнай вайны. І апошняе пытанне. Апошняе, не самае складанае пытанне, вы з лёгкасцю яго возьмеце. Самая старажытная берасцяная грамата на тэрыторыі сучаснай Беларусі знойдзена ў Мсціславе. А да якога стагоддзя яна адносіцца? Да 16-го, да 19-го ці да 12-го стагоддзя? Мой адказ В, да 12 стагоддзя. Дзякуй за адказ, я яго прыняла. Бяросту, верхні пласт кары бярозы, выкарыстоўвалі як матэрыял для пісьма і для многіх іншых патрэб. У Беларусі самая старажытная берасцяная грамата знойдзена ў Мсціславе і адносіцца да 12 стагоддзя. Малайчына Вікторыя, цудоўна. Віка, у вас 40 балаў. У Навума 60 і у Яны 60. У вас толькі 40. Аднак у вас ёсць шанс з 40 зрабіць 80 ці 70. Хочаце? Да. Хочаце. Для гэтага трэба адказаць на одно пытанне, якое я вам задам. Пытанне будзе з катэгорыі мова. Вы згодны? Да. Колькі балаў вы ставіце на кон? Ну, давайте усе. Давайте усе. Ва-банк. І слухае сваё пытанне. Ці верыце вы, што ў прыслоўі Аберуч. націск падае на трэці склад? Аберуч будет или аберуч? Вы верыце ці не? Не верю. Мой адказ – не верю. Ваш адказ не. І гэта правільны адказ. Малайчынка, я вас віншую. Дякую. Вы выйгралі гэтую гульню. У вас 80 балаў. Малайчына. Дякую. Нашы фіналісты атрымалі моцныя ўражанні. Ну а гэты кубак сёння атрымлівае Вікторыя. Вікторыя, перадаю вам яго. Валодайце, калі ласка. Дякую. Мне вельмі спадабалася гульня. Я не чакала, што перамагу, але у мяне ўсё атрымалася. Я вельмі рада. У будаўніцтве важна закласці добры падмурак. У адукацыі назапасіць веды. Народны досвед раіць. Стварыце свой падмурак ведаў, бо за багацце іх не купіш.